У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў серады 7 жніўня. У студыі працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэтую хвіліну. На паўночным захадзе Беларусі пачаліся вучэнні. Паводле лукашэнкаўскага міністэрства абароны асноўная ўвага будзе надавацца барацьбе з дыверсантамі. Таксама адпрацуюць выведку беспілотнымі лятальнымі апаратамі. Камандна-штабное вучэнне паўночна-заходняга аператыўнага камандавання на палігонах Менскай і Гарадзенскай вобласцяў адбудзецца цягам 2 дзён. Адна з галоўных заяўленых мэтаў гэтых заняткаў павысіць узровень гатоўнасці і здольнасцей у забеспячэнні бесперапыннага кіравання сіламі і сродкамі арміі падчас вядзення баявых дзеянняў. Колькасць удзельнікаў вучэнняў не паведамляецца. Аднак паводле Мінабароны яна не перавышае параметраў, вызначаных венскім дакументам 2011 года. Чарговая аблава ў Кобрыне. Як паведамляе блізкі да сілавікоў тэлеграм-канал, затрымалі 5 асобаў, сярод якіх і адміністратар чату Кобрын-97. На апублікаваным відэа затрыманыя гавораць, што ўдзельнічалі ў несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах. Адна жанчына зазначае, што даглядае дзіця з інваліднасцю. На пачатку жніўня сілавікі ўжо заяўлялі, што затрымалі ў Кобрыне 15 чалавек. Таксама паведамляецца, што на іх завялі крымінальныя справы нібыта за масавыя парушэнні грамадскага парадку. Новы аўтобусны завод канцэрну МАЗ плануюць запусціць на пачатку наступнага года, паведамляе дзяржаўнае агенцтва Мінск Новасці. На заводзе, будаўніцтва якога фінансуе бюджэт сталіцы, плануецца наладзіць выпуск аўтобусаў 3-го пакалення. Застаецца спадзявацца, што яны будуць карыстацца попытам і менш трапляць у хроніку надзвычайных здарэнняў. Нагадаю, цягам апошніх гадоў аўтобусы МАЗ неаднаразова загараліся падчас эксплуатацыі ў Расіі і Беларусі. Меркавана справа ў неякасных камплектных дэталях з Кітаю, якімі замянілі падсанкцыйныя заходнія. На гэтым фоне, напрыклад, попыт на прадукцыю айчыннага прадпрыемства у Расіі знізіўся амаль у 20 разоў. У Гомлі тралейбус збіў школьніцу. Цяпер яна ў больніцы ў аддзяленні рэанімацыі і інтэнсіўнай тэрапіі. Паводле папярэдняй інфармацыі, на вуліцы Оськіна 29-гадовы кіроўца тралейбуса учыніў наезд на 14-гадовую школьніцу. У выніку аварыі дзяўчынка атрымала цяжкія цялесныя пашкоджанні. Пра цяперашні яе стан не паведамляецца. Абставіны ДТЗ высвятляюць следчыя і працаўнікі ДАІ. 23-гадовы Дор'ян С. паўстане перад судом. Абвінавачанага ў забойстве беларускі Лізы ў Варшаве прызналі псіхічна здаровым. Пра гэта ў інтэрв'ю Белсату распавёў прэс-сакратар акруговай пракуратуры Варшавы Пётр Антоні Скіба. Атрымаліśmy опinię kompleksową. Атрыманая экспертная выснова псіхіятраў, псіхолага і сексолага, у якой заяўлена, што падазраваны прытомны. За ten czyn grozi kara. За злачынства яму пагражае ад 15 гадоў пазбаўлення волі і да пажыццёвага зняволення. Wolności łącznie. Абвінаваўчая выснова ў гэтай справе павінна быць абвешчаная ўжо ў пятніцу 9 жніўня. Падрабязней пра хаду справы ў вечаровым выданні аб'ектыву. 25-гадовая Ліза была згвалтаваная і зазнала напад у цэнтры Варшавы сёлета напрыканцы лютага. Праз некалькі дзён яна памерла ў шпіталі, не вяртаючыся да прытомнасці. У забойстве дзяўчыны на сексуальнай глебе абвінавачваюць 23-гадовага Дар'яна С., якога затрымалі неўзабаве пасля нападу. Дома ў падазраванага знайшлі асабістыя рэчы дзяўчыны. Сваю віну маладзён прызнаў. 3 асобы загінулі, 28 пацярпелі падчас нападу збройных сілаў Украіны на Курскую вобласць Расіі. Прынамсі, такія звесткі прыводзяць расійскія ўлады. Напярэдадні украінскія вайскоўцы прарваліся праз мяжу, прасунуліся ў глыбіню расійскай тэрыторыі як мінімум на 5 кіламетраў і замацаваліся ў 3 населеных пунктах. Украінскія тэлеграм-каналы апублікавалі відэа з расійскімі вайскоўцамі, якіх, як сцвярджаецца, ЗСУ ўзялі ў палон падчас баёў на мяжы Курскай вобласці. Сярод іх і салдаты тэрміновай службы. Пры гэтым расійскія ўлады шматкроць заяўлялі, што прызыўнікі не будуць браць удзелу ў баявых дзеяннях. Яшчэ днём у сераду ў Міністэрстве абароны Расіі запэўнівалі грамадзянаў, што украінскія войскі зазналі паразу ў Курскай вобласці Расіі і былі вымушаныя адступіць. Аднак пазней паведамленне аб нібы адступленні украінскіх вайскоўцаў з парталу ведомства знікла. Паводле губернатара рэгіёну Алексея Смірнова, цытата, «абстаноўка на мяжы напружаная». Аператыўны штаб пераведзены ў кругласутачны рэжым працы. Позна ўвечары серады ў Курчатаве ў Курскай вобласці прагучала серыя выбухаў. Мясцовыя каналы мяркуюць, што магчыма была атакаваная Курская атамная электрастанцыя. Кіраўнік рэгіёну паведаміў, што нібыта сіламі расійскай СПА былі збітыя 2 ракеты. АЭС, якая знаходзіцца ў горадзе, працуе
ў штатным рэжыме. Сёння раніцаю беспілотнікі атакавалі таксама і Варонеж, пашкоджаная частка жылога дому і прыпаркаваныя побач аўтамабілі. Абышлося без пацярпелых. Камала Гэрыс цяпер афіцыйна стала кандыдатам ад дэмакратаў на выбарах прэзідэнта ЗША. Аб гэтым дзейная віцэ-прэзідэнтка заявіла на мітынгу ў Філадэльфіі, штат Пенсільванія. Гэты штат аналітыкі адносяць да тых, што не вызначыліся, штатаў, у якіх традыцыйныя перавагі не маюць ні дэмакраты, ні рэспубліканцы. Менавіта гэткія рэгіёны і вырашаюць лёс амерыканскіх выбараў. Толькі мінулай ночы дэлегаты нацыянальнага з'езду дэмакратычнай партыі скончылі галасаванне. І таму я стаю перад вамі сёння, каб з гонарам абвясціць, што цяпер я афіцыйна кандыдат ад дэмакратычнай партыі ў прэзідэнты Злучаных Штатаў. Таксама Гэрыс прадставіла свайго кандыдата ў віцэ-прэзідэнты ад дэмакратычнай партыі. Ім стаў губернатар яшчэ аднаго ключавога штату Мінесоты Тым Уолз. Свой удзел у кампаніі той пачаў з рэзкай крытыкі апанентаў ад рэспубліканскай партыі. Гэтыя хлопцы жудасныя. І так, яны проста па-чартоўску дзіўныя. Вы ўсё гэта бачыце. Злучаныя Штаты Амерыкі заклікаюць Іран і Ізраіль пазбягаць эскалацыі напружанасці. Адпаведную заяву зрабіў дзяржаўны сакратар ЗША Энтані Блінкен. Мы вядзем актыўную дыпламатычную працу з саюзнікамі і партнёрамі. Мы перадалі пасланне непасрэдна Ірану і Ізраілю. Нашая прыхільнасць бяспецы Ізраілю непахісная. Мы будзем працягваць абараняць Ізраіль ад нападаў тэрарыстычных груп ці іх спонсараў. Да стрыманага адказу на забойства кіраўніка палітбюро Хамасу заклікаў і Владзімір Пуцін. Паводле крыніцаў агенцтва Reuters просьба была перададзеная праз сакратара Савету бяспекі Сергея Шайгу, які наведаў Іран у панядзелак. Падчас сустрэчы ў Тэгеране іранскі бок настойваў на пастаўках знішчальнікаў Су-35. У сваю чаргу Нью-Йорк Таймс паведамляе аб запыце з боку Ірану расійскіх сістэмаў СПА перад нібыта рыхтаванай атакай на Ізраіль. Сітуацыя на Блізкім Усходзе абвастрылася пасля забойства лідара Хамасу Ісмаіла Ганіі ў Тэгеране. Іран і ліванская групоўка Хізбула абвінавацілі ў гэтым Ізраіль і паабяцалі крокі ў адказ. Ізраільскія ўлады афіцыйна не бралі на сябе адказнасці за гібель Ганіі. І гэта ўсе навіны на гэтую хвіліну. Пра развіццё падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.